Добрай раніцы, шаноўнае гаспадарства. Сёння пра тое, што адказаў Ціханаўскі пасля вызвалення на сваёй прэс-канферэнцыі, на якой ён прысутнічаў разам са сваёй супругай Светланай Ціханаўскай. А менавіта пра тое, што Ціханаўскі праваліў адказ на пытанне, чый Крым, прычым праваліў катастрафічна і ганебна. Як мы і меркавалі, Ціханаўскаму адразу прыйшлося адказаць менавіта на гэтае пытанне, чый Крым. І ён яго, паўтаруся, заваліў. Ягоны адказ — гэта дакладная копія апраўдання візіта Пятрова і Башырова ў Англію. Маўляў, паехалі глядзець шпілі Солсбері. Толькі Ціханаўскі паехаў у Крым глядзець нейкія там, рэліквіі праваславія у ісканне рускім Крыме. Шпілі Крыма паехаў глядзець разам з сябрам. І там яны нанеслі візіт і начавалі, быццам бы у нейкага там настоятеля Жыровіцкага манастыра, которого Ціханаўскі назваў нейкі маленькі манастыр. Карацей, бачачы, што ён не можа апраўдацца, і каб адцягнуць увагу ад сябе, Ціханаўскі прымітыўна абсмактаў сраку Зяленскага. Так убога, што нават і не смешна. Чаму ён гэта зрабіў? Бо іначай грантаў не дадуць. А ён жа мае намер запусціць на Ютубе фабрыку троляў, цэлых 5 каналаў. Наш Прыгожин. Памятаеце, як стваралі ў 20-м штучную чаргу, каб паставіць подпісы за Ціханаўскую. Па 5, па 10 раз станавіліся ў тую чаргу. Карусель стваралі. Ну, вот тое самае Ціханаўскі спрабуе паўтарыць цяпер. Толькі гаворка не пра карусель для подпісаў, а пра 5 каналаў. Ну, пакуль што. Далей у яго, я думаю, апетыты разыграюцца. Бо грошы ж халяўныя трэба асвойваць. Каб адцягнуць увагу ад нязручнага пытання пра Крым, заўважце і другое. Ён два метады выкарыстоўвае. Заўважце, як Ціханаўскі правакатар уцягвае жонку ў свае крымінальныя справы. Мы ж разам ездзілі ў Крым у 11-м годзе, здаецца, да? А потым выкарыстоўвае трэці шлях. Ён пэцкае брудам адразу ўвесь беларускі народ. Маўляў, я ставіўся да Крыма, як і ўсе беларусы. Як все беларусы. Ты, мы, я, вы, ты, он, она. А то як все. Я ж до Крыма, что ж, як все. Ну, а поскольку гэта было не зусім правильно, то я зараз абсмактаю сраку Зяленскаму, і гэта дазволіць нам зачыніць пытанне і яшчэ нарасціць колькасць грантаў. Ну, такіх мерзотных адказаў, адмазак нават я не чакаў. Это ж такая просто адмазка, што нават у свеце, у крымінальным свеце это как-то, ну, это неяк выглядае брудна. Пераводзіць, значыць, віну или пэцкаць сваёй віной сваіх сяброў, сваіх родных, сваю сям'ю і ўвесь беларускі народ. Это не камельфо. Ну, дакладна, як Пятроў і Башыраў зрабілі ў свой час. Мы як усе, мы толькі гандлюем спартовым харчаваннем. Фу, бля.
Нічога дзіўнага, адна лубянская школа, аднолькавыя адмазкі. А для прыкрыцця сваіх гешэфтаў Ціханаўскі выкарыстоўвае царкву і веру. Ну, як Пятров і Башыраў. Адны і тыя ж пілі. Такім чынам, дарэчы, незразумелая дагэтуль мэту таго візіта Ціханаўскага ў Крым. Моя версія такая: ён меў намер адкрыць такі маленькі свячны заводзік. А можа і не маленькі. Но нейкая камерцыя там была відавочная, якая была, значыць, завязаная на гэты Жыровіцкі манастыр. Бо там жа Жыровіцкі манастыр добра фінансуецца, у тым ліку і за кошт дзяржавы, там какие-то падрады, рамонты. Чаму гэта не магло зацікавіць Ціханаўскага? Ну вось. Гэта версія. Ну, але цяпер у Ціханаўскага ёсць новы шанец утварыць бізнес на грошы Стрыжака. Гэта такі парвус беларускай лубянскай апазіцыі. Парвус і адначасова азев. Ну, это выкарыстоўваючы рэвалюцыйныя паралелі на абсягах былой расійскай імперыі. А дарэчы, можна зарэгістраваць офшор на Багамскіх астравах якіх-небудзь разам са Стрыжаком, падцягнуць сюды таксама Жыровіцкі манастыр. А што такога? Я ж чалавек веруючы, правда? А хто ведае, што сталася з ягоным бізнесам, з бізнесам Ціханаўскага, который ён меў у Расіі, Літве і дзе там яшчэ? Літувісы, мо вы ведаеце нешта? Калі ведаеце, скажыце, што сталася з ягоным бізнесам? Ці ён неяк перапісаў гэты бізнес? І там ён, гэты бізнес, так і застаўся. Ці знік? Яго закрылі там, ліквідавалі, збанкрутавалі, што там адбылося. Ну вось. А на фото, которое я зараз хочу показать, якраз здымачак, як Ціханаўскі едзе ў Крым. Ну, просто як усе беларусы. Знаете, что написано? Без фильтров. Крым наш. Крым наш. Крым наш. Глядите, як радуюцца. Віктары паказваюць. І крычаць: ура, победа, перамога. Не, победа крычаць. Перамога нават. Ён, можа, такога слова не ведае. А вы што думаеце на гэты конт? Я думаю, вот што з гэтай мярзотаю трэба ўжо завязваць і больш на іх не звяртаць ніякай увагі. Скажыце, калі ласка, маю я рацыю на гэты конт ці не? Ці трэба яшчэ паказваць сапраўдны твар гэтых людзей? Да пабачэння.